Унутраная імперыя. Спынісь. Ты відавочна не прадумаў гэтага. Табе не спадабаецца тое, што ты тут там пабачыш, і ты ніколі гэта не зможаш адмяніць. Наносіць сабе шкоду — гэта тое, што я раблю. І выцерці люстэрка. Глядзі. І вось мы. Цудоўны прыгажун, галоўны герой гэтай гульні, але калі дакладна, то ўсё, што знаходзіцца ў яго галаве. Ты не маеш аніякага ўяўлення, што гэта за рэч перад табою. Гэта нейкая суперзорка? Я думаю, што я суперзорка. Здаецца, ты таксама і мёртвы яшчэ. На тваім твары відавочна мёртвае акацяненне. Ці пачакайце, ці гэта выраз? Ты што, спрабуеш зрабіць выраз з гэтым лицом? Чаму? Акацяненне, я не пытайце. Кацяненне мне выдала, я лічу, што гэта павінна быць акацяненне. Я лічу, што гэта магчыма таму, што я суперзорка. Калі ласка, спыніся. Гэта жах. Ты палохаеш сам сябе. Не, гэта тое, што робяць суперзоркі, і працягваць рабіць гэты выраз. Ты проста не можаш, праўда? Быццам гэта ўжо нават не добраахвот. Ты насіў гэтую хмылку на твары, і цяпер яна проста не сыдзе. Што яна нават значыць? Якую эмоцыю ты спрабуеш перадаць? Мы цягнулі з зоркай, давайте суперзорка. Табе трэба праверыць твой пульс, суперзорка. Гэта выглядае так, што гэта нейкі жудасны спазм. Праверым пульс. Мы атрымалі 5 досвіда. Вы не знаходзіце ніякіх прыкмет жыцця на апухлай вашай апухлай шыі. Аднак, прыклаўшы руку на грудзях, выяўляеце нерэгулярнае сэрцабіцце. Вы, здаецца, жывы. Пакуль. Каб вы зразумелі, першы персанаж не адолеў. Ён настолькі быў напужаны паспрабаваць паглядзець у гэтае люстэрка, што ён не змог паглядзець у яго. У яго не атрымалася. Ён толькі праз некалькі дзён даведаўся, як ён выглядае.